сябры! Рмау! Ой, привітання, Рися. Добрый вечер, сябры мои, привитание, Яночка. Ой, Рисечка, добре, що ти прийшла. Сьогодні я тебе увесь день не бачила. Ти, напевно, вельми зайнята була? Рмау, можно и так сказать. Ну, добре, відпочивай. А хочеш, погуляємо яку-небудь спокійну гульню? Зараз же вечір. Мне что не хочется. Тоді я покажу тобі, яке я одіння підрихтувала до завтрашнього походу. А куди ти йдеш? Я куди? Хіба ти забилася, що ми завтра збиралися пойти разом? Рмау, і правда я забилася. Нагадай мені, коли ласка, куди ми йдемо? У театр чи в кіно? Рися, да ти що? Ти зараз жартуєш? Я? Жартую? Ніколечки, нагадай, куди ми завтра поїдемо. Мені ж так само треба підрихтуватися, одежу вибрати. Рисечка, ми завтра раніці йдемо у поліклініку, робити прищепку. Неужели ти не пам'ятаєш? Ой, Рися, а ти де поділася? Рисі нема, Рмау. Як нема? Зовсім? Зовсім. Ой, сябри, ви що-небудь розумієте? Рися, я чую твій голос. Виходь. Тобі подалося. Гэта не Рися, Рмау. Як не Рися? Коли гэта наша Рися. А я ще говорить, що не жартує. Рися не жартує. Рися, ау, ми домовилися обміркувати одіння. Так, а гэта яшчэ что такое? Отпусти, вухо оторвешь. Не отпушу. Янка, вухо болит, отпусти. Ой. Дык ты, Рися, Рися, Рмау. не жартуєш? Ніколечки. А ти, Рися, навошта під стол сховалася, да яшчэ сказала, що гэта не ти? А ти б що на моє місце робила? Салют усім! Данік, привітання. Привітання, Янка, ти одна. Я чув голос Рисі. А сьогодні з нашою сябровкою нешта відбувається. Нешта незвичайне. Так, я на то ёсь, то раз і зникає. Рися невидимка нейкая. Так, я її за вухо з-під стола витягнула, а яна знов, провалилася. І што гэта з ёй такое? Чаму яна хаваецца? Ой, нават не здогадваюся. Я тільки хотіла обміркувати одіння, яке завтра надівати буду. Ми ж у поліклініку собралися. А навошта? Хто захварэў? Да ніхто. Ми завтра записалися на прищепку. А, малайцы, я заўсёды раблю прышчэпкі, якія патрэбныя, каб заставацца здаровым. А я вельми боюся. Добрый вечар, сяброўка. Я вось не разумею, і чаго ты баішся? Прищепки. Ну, прышчэпку робяць для таго, каб не захварэць. Ой, Рысечка, отрымливается, что ты не хочешь быть здоровой? Да не, здоровой я хочу быть. А вось прищепку не хочу робить. Бо вельми страшно виглядає іголка. Да ты просто укола боишься. А хіба укол і прищепка не одно і тоє ж? Ну, вядома, каб зрабіць прышчэпку, прыйдзецца зрабіць укол. Уяви, что тебе просто ушикнул комарик. Одну хвилиночку болюча, а потом і знаку нема. Затое пасля такога маленечкага укольчыку у тваім арганізме пачнуць выпрацоўвацца спецыяльныя ахоўнікі ад хваробы. Хварэць мне зусім не хочется. Тогда придется потерпеть. Потерплю. А коли мы будем здоровые, мы сможем разом гулять и ничего не бояться. А хвораму некаторы час прыйдзецца правесці ў ложку. Нельга гуляць, бегаць. Да яшчэ і лекі даведзецца прымаць. І ўвесь час тэмпературу мерыць. Ой, пераўпэўнілі. Прышчепка карысная і вельмі неабходная. Рмау? Ой, тады, Рыся, давай дамовімся, у чым пойдзем на прышчэпку. Добра. І коски прапаную зрабіць табе і мне. Ага. А пасля паліклінікі разам прапаную пагуляць. Рмау, я згодная. Ой, ты пробач, Рысечка, что я тебе за вухо моцно потягнула. Вибачаю,
Я ж сама пад стол схавалася, таму што не ведала, што прышчэпкі гэта як укус камарыка, і не трэба іх баяцца. А давайте зараз мультфільм паглядзім. Ой, я ведаю, які спадабаецца і нам, і нашим гледачам. Ой, А зараз час рыхтавацца да сну. спачатку памыем тварыкі, пачысцім зубкі, а потым у ложачкі адправімся. Прыемных усім сноў. Армаў. Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі